Гэта была не проста вайна. Гэта было нешта больш страшнае. Помню, міма маёй роднай вёскі ішлі карнікі. Маю вёску яны абышлі, а праз нейкі час мы пачулі страляніну, убачылі чорныя клубы дыму. Назаўтра мы даведаліся, што спалена вёска Кісялёва, а жыхары яе забіты ад старога да малога. І яшчэ мы пачулі жахлівы расказ пра тое, як некалькі дзён дыхала магіла, куды карнікі скідалі кісялёўцаў, як крычаў на вогнішчы здзічэлы певень. І толькі апоўначы прарэзліва з усіх сваіх сіл певень запеў, загаласіў, запеў і здзівіўся ён, напэўна, чаму не спяваюць іншыя пеўні? А потым крычаў: і двойчы, і тройчы на залаку вёску будзіць пачаў, крычаў на апаленым плоце стоячы, крыламі лопаў і крычаў. Ён вёску будзіў, крычаў да хрыпу, будзіў, у каторы ўжо раз. А вёска маўчала. Ні рыпу, ні скрыпу, ні груку, ні гуку в адказ. Быў дзень вызвалення, дзень перамогі вячыстай. Вярталіся людзі да мірных спраў і сноў. І пеўні, нястомныя фанфарысты, мірныя дні абвяшчалі зноў. Будзяць яны на досвідку сёлы, і ў сёлах пачынаецца рух. Яны жывыя сёлы, не соні, спяшаюцца рана на ніву і луг. З пеўнямі сёлы прачынаюцца. Толькі нічым не разбудзіш яе. Вёску, дзе ранак інакш пачынаецца. Людзі добрыя, рады прывецець бы вас, ды прышлі мы ў нядобры час. У нядобры час, у нядобры час, у нядобры час. Рады сустрэць бы вас хлебам ды соллю, ды вось. Сустракаем смяротным болем, смяротным болем, смяротным болем. Рады сустрэць бы крынічнай вадою, ды вось. Сустракаем вялікай бядою, вялікай бядою, вялікай бядою. Хто вы? Скажыце, вакол нас змрок, спаліў вораг вочы, адняў нас зрок. Не бачым мы ні зямлі, ні неба. Усё слепа, усё слепа, усё слепа. Хацелі б сказаць мы вам добрыя словы, ды вораг люты пазбавіў нас мовы. Не вымавіць слоўца, бязмоўныя ўсе мы. Усё нема, усё нема, усё нема. Не можам прывецець, не можам праводзіць, ні мы на сяле, цені нашыя ходзяць. Не бачыць, не чуць, ні слова сказаць мы не ў стане. Мы попелам сталі. Мы попелам сталі. Мы попелам сталі.